прыгнулася. Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Ой. Прывітанне, Топа. Ой, Топа, ты мяне чуеш? ой, чую. Але глядзець пакуль што не магу. У мяне важная справа. Якая такая справа? Я шукаю. Каго, мяне? Я тут, Топачка. Тёма, ты мне зараз перашкаджаеш. Не стой на маім шляху. Топа, ты чаго? Я твой лепшы сябар, магу табе перашкаджаць. Што ты такое важнае шукаеш? У мяне знікла новая машынка. Ой, можа, яе хто ўзяў пагуляць? Ды не, усе ведаюць, што рэчы без дазволу браць нельга. А можа, ты сам яе дзе-небудзь пакінуў? Нікуды я сваю новую машынку з пакоя не выносіў. Баяўся падрапаць. А больш нічога ў цябе не знікла? Ой, Тёмачка, знікла. Цукеркі. Я коробачку прыхаваў вось там, пад кніжкамі на паліцы. А зараз яе там няма. Топа, а ты добра глядзеў? Яшчэ як? Я пах цукерак магу за кіламетры пачуць. А яго няма. Цукеркамі нідзе не пахне. Значыць, хтосьці прыйшоў і цукеркі з'еў і машынку забраў. Атрымліваецца, што так? Можа, няня Палінка. Яна любіць парадкі наводзіць і ўсё з месца на месца перастаўляць. Не яна. Палінка цукеркі не есць, фігуру беражэ. А буслік спачатку з цацкай тваёй пагуляў, а пасля наеўся цукерак. Не, буслік любіць дзяліцца. Адзін бы ён ні ў якім разе не з'еў столькі цукерак. Так, Янка таксама не. Нестар не. Не. О, Фея! Ой, не, ну зусім не яна. Слухай, Топа, а можа гэта дамавік? Які дамавік? Самы звычайны, які ў нашым пакоі жыве. Хіба ты не ведаеш, што ў кожным пакоі жыве дамавічок? Удзень ён хаваецца ад усіх, а ўвечары выходзіць і нават можа трошкі пагарэзіць. Усё сыходзіцца. Дакладна, ён! Тады трэба неяк пагаварыць з гэтым дамавіком, каб ён вярнуў і цацку, і цукеркі. Ага, а як жа з ім гаварыць, калі ён не любіць на вочы паказвацца? А давай яму пасылку складзем і ў пакоі пакінем. Пасылку? А што ж у яе пакладзем? Што-небудзь абавязкова салодкае і многа-многа цацак. Дамавік гэту пасылку забярэ, а ўсё наша верне. Так. О, сушкі і пячэнне ўжо ёсць. А я пакладу кніжку з казкамі, няхай дамавічок чытае. Так, напэўна, ён, як і ўсе дзеці, любіць цікавыя казкі. А яшчэ давай маленькую падушачку яму пакладзем, каб было мякка сядзець. Давай. Усё. Пакінем пасылку тут, а самі схаваемся і будзем чакаць. Так, даваемся. Ой, добрый вечер, деточки мои любые кветочки. Ой, сдается посылка. Глядите, о, и подушка мягкая, о, и книжка с сказками, и присмаки, ой, усё, что я люблю. Это ж трэба ніякага свята, а мне подарунок падрыхтавалі. Аднясу у свой пакой. Вось дык сюрпрыз. Ой. Тёма, ты бачыў? Дзядулю, вядома, і не толькі бачыў, але і цудоўна чуў. Якога дзядулю? Дамавіка? Ты лічыш, што гэта і быў дамавік, які прыняў выгляд нашага дабрадзея? Ну так, для маскіроўкі і... І? Мы пасылку падрыхтавалі,
Дамавік прыйшоў і забраў яе. А гэта значыць, што ён зараз прынясе і машынку з цукеркамі? Трэба яму пра гэта нагадаць. Тады хаваешся. Ой, які цудоўны падарунак. Дзякую. Калі б тут былі мае дзетачкі-кветачкі, я б з імі падзяліўся прысмакамі. Аддавай цукеркі! І маю машынку! А ёлячкі напужалі. Які дамавік, дзе які дамавік? Перад намі сваю пасылку ўзяў, а нашы рэчы не вярнуў? Так! Ой, я з многімі дамавікамі знаёмы. Не аднойчы з імі чай піў. Але каб мяне дамавіком называлі, такога яшчэ не было. А я ж табе гаварыў. А хто ж тады мае рэчы ўзяў? Мы ўсіх перабралі, ніхто не падыходзіць. А што за рэчы? Новая машынка і коробка з цукеркамі. Ой, пачакайце, адматаю ўсё ў памяці. Машынка, цукеркі. Зараз. А куды гэта ён? Не ведаю. Калі гэта не дзядуля, а дамавік, дык можа хавацца пабег. Так, самі вырашайце. Дзядуля дабрадзей перад вамі ці дамавік. Але сёння, правяраючы парадак у калыханцы, я заўважыў на падлозе вось што. Ой, моя машынка. Я яе паклаў у свой кухар, каб яна захоўвалася і чакала сваіх гаспадароў. А цукерак там не ляжала? А цукеркі я чамусьці знайшоў сярод кніг на паліцы. Непарадак, не месца салодкаму побач з кнігамі. Гэта ж моя любименькая коробочка. А ўсё, што ляжыць не на сваім месцы, я кладу ў свой куфар. Гэтаму правілу мяне навучылі дамавікі. Кожнай рэчы сваё месца? Так, пагуляў з цацкай, пакладзі на сваё месца. А цукеркі атрымаў, падзяліся з сябрамі, а не хавай сярод кніжак. Ой, усё правільна зразумелі. І, спадзяюся, правілы дамавіка запомнілі? Запомнили, дядулечка Добродей. Ага. А зараз давайте мультфильм глядеть. І дамавікоў запросім. Глядзім мультфільм. Ну вось, а зараз, дзетачкі, мае любыя кветачкі, час чысціць зубкі, мыць тварыкі і класціся спаць. Цікавых усім сноў. І добрай ночы. Вочкі закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай.
засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.